Вітаю, з вами Кажан Егор, і я дапамагу вам знайсці, чым заняцца падчас вашых вакацый па каранавірусу. Альбо па выходным, якія вы самі сябе стварылі, нахлусіўшы свайму працоўнадаўцу, што вы ім захварэлі. Першае. Гульні. Фею Далылой. Метроідванія платформер, граеце за рыбу ў шклянцы, якая ходзіць і збірае олію і розныя рэчы, якія ёй патрэбна. Дужа зацягвае, падобна на Metroid Prime альбо на такі Dark Souls у 2D. Перакладзена панам Квадратам, пастрымлена мною на Ютубе, на нашым канале Стримлер. Ёсць на Switch, на PlayStation, у Steam, калі не памыляюсь. Наступная гульня зноў перакладзена панам Квадратам, яшчэ не пагулена мною. Гэта деспотизм 3К. Вы граеце за штучны інтэлект, які карыстае людзей для сваіх патрэбаў. Я яшчэ не граў, я пабачыў яе у канале Гульні ў квадраце. Там было напісана, што яны іх пераклалі, і пераклад выйшаў ужо ў Андроідзе і на Steam. Таму я азнакомлюсь, чаго і вам раю. Наступнае. Падкасты Радыё Свабоды. Яны ёсць як на SoundCloud, яны ёсць на Ютубе. Адзінае месца, дзе вы можаце сустрэцца з чароўным Віцуком Вячорка. Вось жа ні ў якім разе. І даведацца, як правільна любіць альбо кахацца, і дзе ў вас у хаце куты, а дзе вуглы. Таксама вы можаце там паслухаць аўдыёкнігі і кавалкі аўдыёкніг, якія ўваходзілі ў шорт-ліст прэміі Гідройца, калі я не памыляюсь, 2018 года. По анімэ. Два сервіса. Гэта Анібел і гэта Кукумба. Анібел паболей, Кукумба паменей, але паглядзець і там есть што. Апошняе, што я глядзеў на Анібеле, гэта было герой шчыта, пра разумнага са шчытом і дурня з дзідай. Глядзець цікава, такі Шёнэн, калі я не памыляюсь. На Кукумбе можна паглядзець адважную дзесятку. Гэта анімэ пра самурая, эпохі Эда, як звычайна. Нехта кагосьці там забіў, трэба кагосьці там прыбіць, але як яны да ўсяго гэтага ідуць, дужа цікава. Наступнае. Па YouTube-каналам усё проста. Тут як звычайна. Тутэйшы шляхціч, Рэйні, Вожык, я, яшчэ Радыё Свабода і ўсіх тых, каго я пакінуў у апісанні. Па кнігам. З кнігамі ўсё цікава. У вас ёсць час дачытаць «Каласы пад сярпом тваім», чаго і сябе я раю. Ідзі сюды. Аліна Далатоўская. Арнаменты. Гэта такое гарадское фэнтэзі, і фэнтэзі там змяшана з беларускай культурай. Чытаецца лёгка, хутка, усім раю. Ноч, Віктор Марціновіч. Антиутопія, такі Fallout 4 у Менску, калі б ён там адбываўся. Там і сабачка таксама ёсць. Мне спадабалась першая палова кнігі, другая палова кнігі мне падрынней зайшла. Лібіда, Ілясын. Я пра яго відэа рабіў. Калі цікава, паглядзіце, відэа ёсць на канале. І ўсё, не балейце.